Вітанкі, з вами зноўку беларускія народныя казкі. Гэта фармат, які я запісаў яшчэ увосень, каб узімку вы маглі глядзець на восеньскія краявіды. Як вы можете здагадацца, зноўку ж па майму чырвонаму носу і майму чырвонаму каптурку. Не, тут няма казкі пра чырвоны каптурок. Ужо даволі позняя восень і цяпер тэмпература ніжэй за 0. Але дзень сонечны, мабыць, апошнія сонечныя дні, і ўзімку такія дні успрымаюцца як значна больш цёплыя, чым яны насамрэч. Таму пачынаем. Беларускія народныя казкі «Залатая яблынька». Жылі дзед і баба, і былі ў іх дочкі. Дзедава дачка і бабіна дачка. Дзедаву дачку звалі Галя, а бабіну Юля. Баба сваю родную дачку песціла, даглядала, а дзедаву ў чорным целе трымала і ўсё шукала прычэпкі, каб са свету яе звесці. Пайшоў аднойчы дзед на кірмаш, купіў бычка трыцячка, прывёў да хаты і кажа дочкам: «Будзеце пасвіць яго па чарзе, адна дзень і другая дзень». Пагнала ў першы дзень бычка на пашу дзедава дачка. Злая мачыха дала ёй верацяно і мех кудзелі. «Глядзі, — кажа, — каб за дзень усю кудзелю спрала, кросны выткала, палатно выбеліла і ўвечары дамоў прынясла. А калі не зробіш, не жыць табе». Вывела Галя бычка з хлява, пагладзіла па шые і пагнала на пашу. Гоніць, а сама горкімі слязыма заліваецца. Бычок пытаецца: «Дзеўка дзявіца, русая касіца, чаго плачаш?» «Як жа мне не плакаць, бычок? Загадала мне мачыха мех кудзелі спрасці, кросны выткаць, палатно выбеліць і ўвечары дамоў прынесці. Ці ж зраблю я гэта за дзень?» «Не плач, — адказвае бычок, — гані мяне на шаўковую травіцу, на свежую расіцу. Там мы што-небудзь прыдумаем». Прыгнала Галя бычка на шаўковую травіцу, на свежую расіцу. Наеўся бычок, напасвіўся, а потым і кажа: «Цяпер кладзі мне ў правае вуха кудзелю і верацяно, а сама хукні ў левае вуха і глядзі, што будзе». Палажыла Галя бычку ў правае вуха кудзелю і верацяно, хукнула ў левае вуха і глядзіць, аж там кудзеля прадзецца, кросны ткуцца, палатно беліцца і ў сувой скочваецца. Як усё было зроблена, выняла Галя гатовы сувой палатна і вясёлая пагнала бычка да хаты. Злая мачыха сустрэла яе на двары. «Ну што, спрала кудзелю?» «Спрала», — кажа Галя і падала ёй гатовы сувой палатна. Мачыха аж за галаву хапілася. Такую работу зрабіла яе падчарка, а тут і суседкі прыйшлі. Дзівяцца, якое тонкае палатно выткала Галя. Усе хваляць яе, не нахваляцца. Прыйшла чарга гнаць бычка бабінай дачцэ Юлі. Дала ёй маці верацяно і паўмеха кудзелі. «Спрадзі, — кажа, — дачушка, гэтую кудзелю і вытачы палатно яшчэ лепшае, чым выткала твая няродная сястра. Хачу, каб цябе людзі хвалілі, а не яе». Узяла Юля тоўсты дубец і пагнала бычка. Гоніць, ды ўсё хвошча яго дубцом. Бычок давай кідацца туды-сюды, а Юля бегай за ім, кляне, на чым свет стаіць. Бегала і верацяно згубіла. Прыгнала яна бычка сяк-так на голы выган, палажыла кудзелю, а сама спаць уклалася. Бычок пабэрсаў кудзелю нагамі і ўгразь утаптаў. Прачнулася пад вечар Юля, глядзіць, кудзеля ўгразь утаптана. Схапіла яна дубец, ды давай бычка біць. Бычок пабег да хаты, і яна за ім з крыкам. Дома маці пытаецца ў яе: «Ну як, дачушка, зрабіла работу?» «Ды не, — кажа дачка. Чаму?» «Бычок вінаваты. Праз яго я верацяно згубіла, а потым яшчэ ён і кудзелю маю ўгразь утаптаў». Узлавалася мачыха на бычка. Пайшла да дзеда і кажа: «Зарэж, дзед, бычка». «Ці не здурнела ты, баба?» — здзівіўся дзед. «Навошта нам яго рэзаць?» Тут баба як затупае нагамі, як накінецца на дзеда з кулакамі. «Калі не зарэжаш, дык я цябе выганю разам з тваёю дачкою». «Нічога не парадзіш», — згадзіўся дзед зарэзаць бычка. Пачула гэта Галя, пабегла ў хлеў да бычка, абняла яго за шыю і залілася слязьмі.
«Дзеўка дзявіца, русая касіца, чаго ты плачаш?» – пытаецца бычок. Расказала яму Галя, што надумалася зрабіць злая мачыха. «Не плач, дзеўча», – кажа бычок. «Лепш паслухай, што я табе параю. Як зарэжуць мяне, вазьмі маю печань, і там знойдзеш залатое зярнятка. Пасадзі тое зярнятка ў садку, каля хаты. Вось і ўсё». Галя так і зрабіла, як сказаў бычок. Вырасла з зярнятка яблынька з залатымі яблыкамі. Хто не ідзе ці не едзе, каля садка усе дзівяцца з залатой яблынькі. Ехаў аднойчы з вайны прыгожы малады гусар. Убачыў яблыньку і спыніўся. Працягнуў руку да яе, каб сарваць залаты яблык, а яблынька дзынь-дзынь-дзынь і паднялася ўгору. Апусціў гусар руку, яблынька зноўку стала на сваё месца. Убачыла гэта праз акно Галя і кажа да мачыхі: «Пайду я сарву гэтаму прыгожаму гусару адзін яблычак». А мачыха як затупае на яе, як закрычыць: «Я табе галаву сарву!» Схапіла яна Галю ды пасадзіла пад карыта. А ў садок паслала Юлю. Няхай, думае, лепш родная дачка сарве гэтаму гусару яблыкі. Можа, ён закахаецца ў яе. Падышла Юля да яблынькі, а тая дзынь-дзынь-дзынь і паднялася ўгору. Уззлавалася Юля, пачала яе лаяць апошнімі словамі. А тут якраз па двары хадзіў пеўнік. Ускочыў ён на плот і кукарэкае: «Кук-караку! Дзедава дачка пад карытам схавана, а бабіна хоча яблыкі яе сарваць ды выйсці замуж за пана». Пачуў гэта гусар, злез з каня і пайшоў у хату. Знайшоў там пад карытам дзедаву дачку, як зірнуў на яе, дык і вачэй не можа адарваць. Так яна яму спадабалася. «Дзеўка дзявіца», – пакланяўся ёй гусар, – «сарві мне на памяць залаты яблык са сваёй яблынькі». Падышла Галя да яблынькі, і ўсе яблыкі ўпалі да яе ног. Сабрала яна іх у прыпол, прынесла гусару. Гусар падхапіў яе, пасадзіў на каня побач з сабою і павёз да сваіх бацькоў. Дома яны згулялі вяселле і сталі жыць, пажываць у згодзе ды ўладзе. Нарадзіўся ў іх сын, ды такі прыгожы, што бацькі не нацешацца з яго. Тым часам злая мачыха ніяк не магла спаць ад зайздрасці, што гусар не яе дачку, а дзедаву замуж узяў. І ўсё думала, як жа яе са свету звесці. Аднаго разу кажа яна сваёй дачцэ: «Схадзі ты, дачушка, да сястры ў госці. Пакліч яе з сабой купацца, ды утапі». Паслухала Юля маці, пайшла ў госці да сястры, падгаварыла яе купацца і кажа: «Сядзь ты, сястрыца, на кладцы, я табе плечы памыю». Села Галя на кладцы, а Юля скінула яе ў ваду і пабегла да хаты. Чакаюць дома Галю. Няма. Малы сын плача, ніхто суцешыць не можа. Узяла яго нянька на рукі, пайшла ўздоўж рэчкі, гукаючы: «Галя, Галюся, твой маладзён плача, есці хоча. Куры спяць, гусі спяць, адзін ён не ўсыпаецца, маткі не дачакаецца». І чуе яна голас з вады: «Ой, цяжка мне выйсці да сына, камень ногі падбівае, вада вочы залівае». Пачуў малы сынок матчын голас і яшчэ мацней заплакаў. «Ой, іду, сынок, ой, бягу!» – адгукаецца маці. «Слухаць плач твой, сынок, не магу». Выйшла маці з вады, накарміла сына, ён і заснуў. А сама назад пайшла. Вярнулася нянька дадому, расказала, што было каля рэчкі. Назаўтра сам бацька ўзяў залаты яблык і сына, ды пайшоў да рэчкі. Прыйшоў на бераг і гукае: «Галя, Галюся, твой маладзён плача, есці хоча, куры спяць, гусі спяць, адзін ён не ўсыпаецца, цябе не дачакаецца». Пачула маці сына ў голас і адказвае: «Ой, іду, сынок, ой, бягу, слухаць плач твой, сынок, не магу». Выйшла яна на бераг, накарміла сына, ён і заснуў. Тады муж дастаў з кішэні залаты яблык і даў жонцы. Як толькі укусіла яна залаты яблык, адразу апрытомніла. Зарадаваўся муж, прывёў яе дадому. Сталі яны зноў жыць добра і шчасліва, а злую мачыху з яе дачкою больш да сябе і на парог не пускалі.
Ведаеце, у гэтай казцы такі вядзьмарскі матыў, як у кнігах Сапкоўскага. Вось нешта пра пачвар і пра праклёны, якія можна як бы зняць праз залаты яблык. Відавочна, тут нейкія такія агульнафальклорныя матывы можна адсачыць. Ну, гэта цікава. Але калі разважаць вось пра персанажаў гэтай казкі, то на прыкладзе гэтай злой бабы і гаротнага дзеда можна меркаваць, што мараль гэтай казкі таксама і ў тым, што аб'юз бывае і з боку жанчын. Да пабачэння.